Добрага ранку! Усім салют! Сёння мы разом з вами будем ствараць самую вясёлую раніцу. І пачнём з ранішняй размінкі. Жадаеце паляцець як самалёт? Тады круціце рукамі, быццам хуткім рухавіком. Рабіце вось так. Вось гэта Ваня! Разагнаўся быццам сапраўдны самалёт. Осторожно, Кася летит! Ай, Кася, што ты робіш? Гэта не Кася, гэта сапраўдны самалёт прыляцеў. Вось адкуль было гэта... Было да сплыло, и все за вас. Чаму? Потому что вы мне перашкодили. Мы? Табе? Гэта ты нашу размінку спыніла. Мы толькі пачалі рабіць практыкаванне самалёт. Як самолет? Ваня, покажи ёй. Вось так. У вас неправильный самолет. Самолет умею показывать только я. Вельмі хочется поглядеть, что у тебя атрымліваецца. А я уже показывала. И нават вельмі великую хуткость набрала. Але вы, хлопчики, сустрэліся на моим шляху. Калі ты нас ледзь з ног не збіла, гэта і быў твой самалёт? Именно! Я научилась набирать самую великую хуткость. Амаль что взлетела. А тут вы. И мы тебе спынили? Менавіта так. Теперь, калі ласка, выходьте с покоя, а я протягну свои полетные эксперименты. Кася, мы застанемся, потому что мы пообяцали нашим гледачам рабіць вясёлую разминку разом. А ты можешь тренировать свою хуткость где-нибудь яшчэ, далей от нас. Я подумаю. Пусть зараз погляджу мультфильм, а пасля дам свой отказ. Добра, мультфильм пачынаецца. Кася, які твой отказ? Мы все застанемся тут, у нашем доброранковском покое. А самолет? Я усім буду показывать самолетную зарадку. Кася, ты малайчына. Дякую. Просто я змогла вашу зарадку з моей об'єднать. Цікаво, что атрымаецца. Усё добре и весело отрымаецца. Ну, калі будете мою команду слухать и правильно выконваць. Мы готовыя? А наши гледачы добраранкаўцы таксама? Дзяўчынкі і хлопчыкі, у адрозненне ад вас, заўсёды вельмі паслухмяныя і выхаваныя. Калі ўсе падрыхтаваліся, слухаем Касю. Маё першае заданне. Покажите, якія крылы могуць быць у самолета. Я пачну. Сябры, давайте подлічым, колькі Кась можа змясціцца на таких крылах. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ровно 6 касечак умясцілася. Ваня, у цябе цудоўны самолет атрымаўся. Цяпер лічыце, колькі Кась на маіх крылах размесціцца. А чаму ты на столе лежиш? Что за самолет такі? Я уявіў, што мы лічыць у касях будзем, а я больш адной касі не ўтрымаю. Тренироваться трэба. До речі, Кася, лягчэй за пушинку. Пачынаем лічыць? 1, 2. Усяго 2 Касі могуць умясціцца ў самалёце Лесіка. Ваня пераможца. Дзякуй, сябры. Кася, давай наступнае заданне для самалётаў. Калі ласка, зараз праверым, хто з вас лепш умее рабіць круты віраж. Усе добраранкаўцы удзельнічаюць. Спачатку падскокваем, а пасля прысядаем. Пачынаем? Я з вами таксама удзельнічаю. 3, 4. Оп, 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 оп. Эу, а дзе Лесік? Лесік, ты дзе? Под столом няма. Ну, вось гэты палёт. Можа, ён у кругасветку адправіўся? Я вярнуся! Лесік, дакладна ты перамог. Дзякуй, сябры, я стараўся. А цяпер давайте уявім, што робяць маленькія самалёты, калі адпачываюць. Напэўна, балбочуць без перапынку, дзе ляталі, што бачылі. Ці наадварот, спяць да наступнага палёту і лятаюць у сне. А мультфільмы яны не глядзяць. Самалёцікі добраранка без мультфільмаў ні адну раніцу не праводзяць. Тады давайте глядзець.
Поштовый самолет только что доставил нам конверты. Пригожие малюнки и цікавые листы. Давайте разом и почитаем. Ага. Пропоную пачаць з самага вялікага конверта. Гэта ліст ад Данііла Радзькова з Мінска. Данік вучыцца ў першым В-класе 17-й гімназіі. Напэўна, хлопчык выдатнік. Ты чаму так вырашыла? Піша вельмі прыгожа і акуратна. Ды яшчэ па-беларуску. Малайчына, Даня. Хлопчик піша, што вельмі любіць нашу перадачу. І марыць, каб мы паказалі яго малюнкі па тэлевізары. І яшчэ Данік абяцае і далей удзельнічаць у нашых конкурсах. Паважаныя гледачы, добраранка. Увага! На вашых экранах малюнкі юнага мастака Даніла Радзькова. Гэта гісторыі з жыцця нашай праграмы. На адным малюнку лясныя жыхары будзяць малога, які вырашыў праспаць. Добраранак. А на другім Кася і Лесік адправіліся ў магазин пакупаць садавіну і гародніну. А разам з тым вядучы добраранка вучыць беларускую мову. Усе смачныя назвы толькі па-беларуску. Ажыны, агрэст, суніцы, журавіны. Цыбуля, бурак, гарбуз, бульба. Дзякуй табе, Данік. Чакай невялікі падарунак ад нас і часопіса «Рюкзачок». Та-дам! А давайте пацікавімся, што ў астатніх канвертах. Давайте. Гэта вельмі каляровы малюнак ад Каці Кісялёвай з Мінска. На ім сама Катя з сяброўкамі весела праводзіць канікулы. Катя піша, што яна вучыцца ў першым класе 4-й школы. Вельмі любіць глядзець добраранак і вельмі любіць чэрвень. А ўсё таму, што ў чэрвені Кацярынка адзначае дзень нараджэння. А вось ліст ад Маргарыты Трафімовіч з горада Салігорска. Дзяўчынка вучыцца ў другім класе гімназіі нумар 12. Маргарытка вельмі любіць добраранак і таму удзельнічае ў нашых конкурсах. Сёння мы атрымалі малюнак на конкурс «Мой любімы герой мультфільма». У Марго гэта герой, які ходзіць у госці зранку. На малюнку вясёлы Вінні-Пух і яго сябар Пятачок. Пакуль вы разглядаеце малюнак, я дачытаю ліст ад Маргарыты. Яна піша, што захапляецца спартыўнай аэробікай і вывучае дзве мовы – англійскую і французскую. Малайчына, Маргарытка, чакай і ад нас ліст з невялікім падарункам. Ой, а тут конверт зноў ад Каці Кісялёвай. Катя даслала нам адразу 2 лісты? Так, і ў гэтым канверце вясёлы і сонечны дамавічок, які трымае падарунак і кветку. Сябры, мы жадаем, каб такія вясёлыя дамавічкі жылі і ў вашых дамах. І яшчэ адзін цудоўны дамавічок прыляцеў да нас ад Ангеліны Штукар з Мазыра. Ангеліна намалявала прыгожага дамавічка Кузю, які любіць сядзець на цёплай печы і засцерагае дом. І паглядзіце, што напісала Ангеліна на малюнку. Няхай ахоўвае самую лепшую тэлеперадачу «Добраранак». Дзякуй табе, Ангелінка. Цяпер наш добраранак пад надзейнай аховай. А зараз час паглядзець цікавы мультфільм. Сябры мае, у нас зусім часу не засталося. Трэба на заняткі бегчы. Спадзяемся, што сёння ў вас будзе цудоўны настрой. А мы хутка сустрэнемся зранку у нашым добраранку!